Средняя школа у 21-м микрорайоне Гомеля будет сдадена у эксплуатацию у запланованные термины. Об этом нашей телерадиокомпании поведомили у будовничьем тресте номер 14, который занимается узведением объекта. Увага до его тем более значная, что у этом микрорайоне зараз нема ниводной школы. Сегодня ходом работ потекавились наши корреспонденты. Увогуле сярэднюю школу ў 21-м мікрараёне пачалі будаваць яшчэ ў 2012-м, але праз два гады работы спыніліся ў сувязі з адсутнасцю фінансавання. За гэты час паспелі зарабіць падмурак і ўзвесці частку сцен. Аднаўленню работ садзейнічаў зварот гамельчан да прэзідэнта падчас яго леташняй вялікай размовы. Пасля правядзення экспертызы аб'екта сюды зноў прыйшлі будаўнікі. Прычым у першапачатковы праект унеслі некаторыя змяненні. Цяпер у школы будзе ўласны басейн і асобны будынак для групы падоўжанага дня. Апрача таго, тут прадугледжаны сістэма відэаназірання и безбарьерное осяродзе. Штодзень на объекте працуе больше, як 350 человек. Работы ведутся круглосуточно. На сегодняшний день мы уже переходим на двухсменный режим работы. Круглосуточно они были обусловлены сжатыми сроками именно строительно-монтажного цикла. Как вы видите, он подходит к концу, мы переходим в активную фазу строительства ввиду отделочных работ, специальных работ и комплектации классов техническим оборудованием, то есть парты, компьютерные классы и все остальное. Будаўніцтва сярэдняй школы ў 21-м мікрараёне Гомеля на пастаянным кантролі, прычым на самых розных узроўнях. Аб'ект пастаянна наведвае старшыня аблвыканкама, прадстаўнікі абласнога ўправлення адукацыі, абласнога ўправлення капітальнага будаўніцтва. Згодна з тэхнічным пашпартам, школа павінна быць здадзена ў эксплуатацыю ў маі наступнага года. І пакуль няма ніякіх падстаў казаць аб магчымасці парушэння гэтага тэрміна. Тым больш, што значных заўваг да работы будаўнікоў не прад'яўляецца. Усё вырашаецца ў рабочым парадку. Аб'ект очень интересный, аб'ект очень серьёзны, объект очень ответственный. Вот. И если даже и возникают какие-то нюансы, какие-то вопросы, связанные с проведением подрядных работ, они очень быстро нашими специалистами совместно с трестом тут же разрешаются, и мы, в общем-то, нормально движемся вперед. Олег Сенцюров, Миколай Скинтиян, Евген Макеенко, телерадиокомпания «Гомель».